Крыжа Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою, боль Твой успакоіць. Суд. Калі няправедныя мяснікі сэрцы крычалі: «Укрыжуй, укрыжуй яго». Пане, прабач нам зло і нячыстасць нашых сэрцаў. Прабач, што нярэдка і мы судзім, крыўдзім і абражаем. Езу, просім Цябе, ачысці нашы сэрцы. Дапамажы нам вытрымаць, калі нас несправядліва судзяць, праследуюць, не разумеюць. Учыні, каб пры любых абставінах мы заставаліся вернымі Табе і былі гатовымі да выпрабавання. Навучы нас любіць нашых выхаванцаў так моцна, каб іх слабасці і падзенні былі як кропля ў моры нашай любові. Езу, хай у нашых сэрцах заўжды пануе справядлівасць. Знішчае чалавека, нават калі ён цяжкі і невыносны, як крыж, які мы на цябе ўскладаем. Ты нікому не адмаўляеш у любові і падтрымцы, бо тваё сэрца бясконца добрае, святое. Дзякую табе, Езу, што ніколі не пагарджаеш намі, а складаеш з рук свае плечы, каб нам было лягчэй. Пане Езу, не дазволь, каб мы станавіліся цяжарам і душэўным болем для бліжніх. Учыні, каб праз ахвярнае служэнне іншым мы заўсёды заставаліся тваімі вернымі памочнікамі. Просім Цябе, калі ўзнікне думка, што быць настаўнікам — гэта цяжкі крыж, нагадай нам, што, давяраючы Табе, мы зноў адчуем радасць у нашым пакліканні. Езу, хай у нашых сэрцах заўжды пануе дабрыня. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пане Езус, падаеш, бо мы не маем сэрца, бо кожны грэх — гэта знак таго, што нашы сэрцы хворыя. Нашы грахі маюць вагу. Можа, каб не яны, то Езус не ўпаў. Езу, сваім падзеннем на крыжовым шляху вылечы нашы сэрцы, ачысці іх. Дай ласку духоўнай чысціні і святасці, каб праз усё жыццё крочыць побач з табою. Дарагі Езу, дапамажы нам, настаўнікам, катэхетам, малітвай падымаць дзяцей з розных упадкаў. Дай нам моцную веру, надзею, любоў, каб падымацца і несці разам з табою свой крыж. Учыні нас разважлівымі, прадгадлівымі жыццёвымі крокамі, каб складаць на яго найпрыгажэйшую ахвяру служэння, якая будзе табе даспадобы. Езу, дазволь нам быць вернымі табе і свайму пакаленню. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі. Ідзе наўпрост ад сэрца. Дзякуем Божай Маці за яе беззаганнае сэрца, якое пакутавала разам з сэрцам Езуса. Дзякуем Марыі за тое, што ціха крочыць разам з намі і змачанай любоўю заступаецца за ўсіх нас. Найсвяцейшая Панна Марыя, навучы нас быць цярплівымі. Дапамажы нам заставацца вернымі нашым блізкім у цярпенні, як і ты заставалася вернай Езусу да апошняй хвіліны яго жыцця. Навучы шукаць збаўленчыя ласкі у лучнасці з табой і тваім сынам, калі нашы навучэнцы і выхаванцы знаходзяцца ў складаных абставінах, патрабуюць нашай падтрымкі і дапамогі. Езу, Хай і ў нашых сэрцах знаходзіцца месца цярпенню. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як была То упадзеш на паўдарозе і памрэш хутчэй, лягчэй, чым у спосаб, які яны табе падрыхтавалі. Не з любові быў гэты клопат пра цябе. Не. З нянавісці бессардэчных людзей. Сымона прымусілі дапамагчы Езусу. Наша сэрца таксама часам ахоплівае страх. Мы баімся, уцякаем ад добра, якое маглі б зрабіць. Прыдумляем розныя адгаворкі. А што падумаюць людзі? Ці ж гэта мая справа? Але як толькі Сымон дакрануўся да крыжа, у які ты, Пане, уклаў усё сваё сэрца, усю любоў да кожнага з нас грэшнікаў, ён зразумеў, што несці крыж варта, што ў ім ачышчальная ласка. Так варта быць з табою, Езу, варта дакранацца да твайго сэрца. Дапамагай і нам не жахацца чужога крыжа, не баяцца рабіць дабро, з любоўю дапамагаючы іншым. Езу, навучы нас аказваць падтрымку патрабуючым. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды. Ідзі на вайну за табою, боль твой крыху супакоіць. Шостая стацыя. Святая Вераніка выцірае твар Езусу Хрысту. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Напэўна, сказаў бы жорстка і бяздумна. Сама не ведае, што робіць, неразумная, куды яна ідзе, навошта? Ці ёй жыць надакучыла? Але Вераніка мела сэрца мацнейшае за розум. Яна не звяртала ўвагі на іншых, не турбавалася, што пра яе скажуць. Яна бачыла перад табой тваё святое аблічча. Удзячны, ты пакінуў Вераніцы часцінку свайго сэрца, калі пажадаў, каб на хустцы застаўся адбітак твайго святога аблічча. За кожнае учыненае дабро ты доліш нам сябе. Дзякуем табе, Езу, за тваё вялікае і шчодрае сэрца. Дзякуем за сэрца Веранікі. Дапамажы і нам у любых жыццёвых абставінах, на працы ці дома, заставацца адважнымі і мудрымі сэрцам, каб, гледзячы на нас, сваіх настаўнікаў, нашы выхаванцы пазналі тваё аблічча. Езу, навучы нас быць мудрымі. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як была спрадвеку, Пайду за табою, боль твой крыху супакоіць. Стацыя сёмая. Другое падзенне нашага Збаўцы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Ты падаеш, бо мы паблажаем грахі. Ты падаеш, бо маеш вялікае сэрца, якое можа апраўдаць і прабачыць кожны грэх. Даручаем Табе, Езу, наша недасканалае сэрца, нашы слабасці, заганы і недахопы, якія так часта прымушаюць нас падаць, сарамліва адводзіць вочы, хаваць свой твар. Езу, просім Цябе, дай нам, дарослым, мудрасці усвядоміць, што, выхоўваючы дзяцей, часам варта дазволіць, каб яны зведалі боль падзення, каб пабілі калена у прамым і пераносным сэнсе. Ухіляючыся ад праўды, мы, дарослыя, рызыкуем прызвычаіцца да таго, каб закрываць вочы на грахі і дрэнныя схільнасці дзяцей. Навучы нас, настаўнікаў, катэхетаў, праўдзіва любіць сваіх выхаванцаў, каб заўсёды падаваць ім руку дапамогі, у якіх бы абставінах яны не знаходзіліся і колькі б разоў не памыляліся. Езу, хай наша выхаванне будзе праўдзівым. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і ціха пайду за табою, волю твою крыху супакоіць. Стацыя восьмая. Пана Езуса сустракаюць плачучыя жанчыны. Езус пацяшае плачучых па ім жанчын. Людскія сэрцы спалоханыя, яны плачуць. Тваё міласэрнае сэрца суцяшае і пастаянна клапоціцца пра збаўленне чалавека. Тваё сэрца не зважае на ўласны боль і цярпенне, бо заклапочана чалавекам, лёсам кожнага з нас. Плачце па сваім сэрцы, не па маім. Плачце па сэрцах вашых дзяцей, не па маім. Тваё сэрца крыніца мудрасці, дабрыні і святасці. Зрабі разважлівымі нашы сэрцы, навучы нас разумець, што лепшае для нас і нашых дзяцей. Дапамажы добра выхоўваць іх і паказваць ім дарогу да Цябе, Езу. Ты паказаў нам прыклад мужнасці, церпячы ад ранаў, якія табе нанеслі бичаванне, несучы крыж на зраненым целе, ты суцяшаеш жанчын, ты прагнеш вечнага шчасця для нас і нашых дзяцей. Дазволь нам і нашым дзецям знаходзіцца каля Цябе, блізка-блізка, хай пануе ў нашых сэрцах разважлівасць. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся. Боль твой крыху супакоіць. Стацыя дзявятая. Трэці раз Езус падае пад цяжарам крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў. Апошні, самае балючае падзенне. Ты нібы хацеў прыпасці да зямлі, адчуць яе дыханне, увабраць у сваё сэрца ўвесь свет. Езу, дай нам адчуваць у Тваім сэрцы, у гэтым Тваім апошнім падзенні сілы для перамены гэтага свету. Зрабі, каб мы і нашы дзеці не сеялі зла на зямлі, лютай нянавісці паміж людзьмі, каб не кіраваліся ганарыстасцю, не злоўжывалі уладай, не чынілі несправядлівасці. Спыні гэтае зло, Пане Езу. Няхай тут, на зямлі, валадарыць Тваё лагоднае сэрца, поўнае любові і міласэрнасці. Пане Езу, навучы нас па-сапраўднаму любіць. Дапамажы усвядоміць, што кожны чалавек, пакуль жыве на гэтай зямлі, можа спазнаць шчасце навяртання, можа адчуць Тваю любоў, бо Ты ніколі ў нас не сумняваешся. Ты чакаеш і верыш, што мы навучымся любіць. Пане Езус, хай любоў у нашых сэрцах ніколі не згасне. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды. Цябе, мой Езусе, да крыжа Твайго дакрануся. Праява невымоўнай бессардэчнасці. З цябе, збітага на плябанку, здзіраюць адзенне. Цябе поюць горкім воцатам. Ты адчуваеш горыч не толькі на вуснах, але ў сэрцы і ў душы. Пане Езу, не дазволь, каб мы словам ці ўчынкам прыніжалі сябе або іншага чалавека. Калі ж раптам такое здарыцца, Дапамажы нам пакаяцца і ўсё выправіць. Езу, абарані нас у сваю ласку, каб мы ніколі не адварочваліся ад вучняў, калег, бацькоў, каб нікім не пагарджалі, каб нікога не паілі воцатам хлуслівасці, крывадушнасці ці паклёпаў. Учыні нас прыемнай слодыччу і дзейснымі лекамі для людскіх сэрцаў, каб наша прысутнасць, нашы словы і справы былі суцяшэннем. Наш найвялікшы настаўнік, абарані нас у сваю дабрыню, чуласць, доўгацярплівасць, лагоднасць і бясконцую міласэрнасць. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Ты за Больш не можаш ісці, не можаш паварушыць нагамі і рукамі. Здавалася б, нічога больш не можаш зрабіць. Але маеш сэрца, поўнае міласэрнасці і прабачэння, з якога вырываецца малітва да нябеснага Айца: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». Якое надзвычай вялікае, якое цудоўнае тваё сэрца. Езу, учыні нашы сэрцы да твайго падобнымі. Дай нам сэрцы, здольныя прабачаць. Сэрца можа нашмат больш, чым нашы рукі і ногі. Сэрца можа вымаліць прабачэнне для вінаватых, грэшных, бессардэчных. Дапамажы маладому пакаленню быць шчырымі. Дай ім моцную веру, каб яны адважыліся ісці за табой. Пане Езу, хочам падзякаваць за людзей, якія ў патрэбны момант праявілі дабрыню і прабачылі нам. Як важна ўмець прабачаць. Пане Езу, улі ў наша сэрца тваю міласэрнасць. Мы шчыра жадаем прабачаць і вучыць гэтаму нашых вучняў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі. Супакоіць. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Пане Езу, Табе, Пане Езу Хрысце. Бога з муку сваю свет адкупіў Ты. Пан Езус памёр у 3 гадзіны дня. Праз святую Фаустыну ён наказаў нам штодня, асабліва ў пятніцу, у 3 гадзіны дня маліцца вяночак Божай міласэрнасці, або хаця б узнаваць пра яго добрую смерць, за нас ахвяраваную. Давайце чыніць гэта, чым забіваць галаву грахамі і глупствамі, лепш думаць пра Езуса, штораз спыняцца ў захапленні, імкнучыся ўсвядоміць, як жа моцна Ён нас любіць, калі аддаў за нас сваё жыццё, не зважаючы на нашу слабасць. Пане Езу, наша сэрца напоўнена трывогай за будучыню нашых дзяцей. Дай нам такую ласку, каб мы заўсёды памяталі, як моцна Ты нас палюбіў. Магутны Божа, Ты любіш нашых дзяцей значна больш, чым мы, таму што гэта Твае дзеці. Ты хочаш і можаш ім дапамагчы. Даручаю Табе нашых дзяцей, нашых вучняў. Вазьмі іх у свае рукі, вядзі іх добрымі шляхамі, абараняй ад усялякага зла. А мы, настаўнікі, катэхеты, выхаваўцы, бацькі, няўстанна просім Цябе, хай станецца воля Твая. Езу, будзь міласэрны да нас, праз сваю смерць на крыжы ажыві нас, зрабі лагоднымі наша сэрца. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Засталіся толькі ты, улюбёны вучань Ян, і некалькі жанчын. Дзякуем Табе, Маці Божая, за Тваё добрае сэрца, якое знесла боль і прабачыла нам смерць Сына. Ты прыняла нас, як сваіх дзяцей, і няспынна молішся за нас, грэшных. Марыя, просім Цябе, выпрасі для нас ласку чыстых сэрцаў, верных Богу, ажно да смерці. Просім аб ласцы еднасці, згоды, любові і супакою для ўсіх сем'яў нашай парафіі. Даручаем Табе, Маці Божая Балесная, усіх дзяцей, якія часам раняць сваіх бацькоў, настаўнікаў. Просім, выпрасі у свайго Сына дар разважлівасці і доўгацярплівасці для нас усіх, а для дзяцей дар пакоры і паслухмянасці. Пане Езу, дапамажы нам да канца заставацца адданымі выбранай прафесіі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Ты за нас цярпеў ад Добры ёсць, і яны ёсць. Тыя, якія не забываюць пра іншага ні пры яго жыцці, ні нават пасля смерці. Езу, учыні добрымі нашы сэрцы, навучы нас заўсёды памятаць пра нашых блізкіх і дай ласку, каб хтосьці добры і верны заўсёды памятаў пра нас. Пане, вучы нас годна пражываць кожны новы дзень, натхні нас на абвяшчэнне надзеі і радасці, навучы суцяшаць тых, хто мае патрэбу ў гэтым, умацуй нашу веру на ўваскрашэнне, бо калі будзем верыць у жыццё вечнае, то будзем годна жыць на зямлі, сваімі добрымі ўчынкамі пракладваючы шлях да неба. Спашлі на нас духа мудрага настаўлення, каб перадавалі гэтую веру нашым дзецям. Езу, дапамажы нам, каб гэты адрэзак часу, які даў нам Бог, мы не змарнавалі, але заслужылі валадарства Тваё і прывялі да Цябе нашых дарагіх дзяцей. Няхай нашы сэрцы заўжды будуць удзячнымі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Мой Езусе, да крыжа Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою, бо толькі Ісусу. Дзякуем за Тваё найсвяцейшае сэрца, у якім пануе справядлівасць, дабрыня, вернасць, цярпенне, падтрымка, мудрасць, праўдзівасць, разважлівасць, любоў, міласэрнасць, уменне прабачаць, адданасць, удзячнасць. Мы, настаўнікі, катэхеты, выхаваўцы і ўсе прысутныя, прагнем падзякаваць Табе, Езу, за тое, што Ты даеш нам сілы ісці далей, каб чыніць дабро. Дзякуем за ўсё, што мы маем, за тое, кім мы ёсць і якімі мы ёсць. Дзякуем за наш касцёл, за родную парафію, за нашага пробашча. Дзякуем за тое, што можам узрастаць духоўна і свядома выбіраць свабоду ад граху, што можам радавацца з Табою і заўсёды заставацца пад Тваёй абаронай. Ахвяруем Табе нашы рукі, ногі, вочы, вусны, вушы, сэрцы, нас саміх. Учыні нас прыкладамі Тваёй дабрыні. Няхай гэтыя белыя кветкі стануць сімвалам нашай удзячнасці, пакоры і бязмежнай любові да Цябе, найлепшы наш Збаўца. На зямлю, што сповіла, зямлю з неба душа, бо цяпер за нас, я на крыж гляджу я, бачу страшную кроў, людзям яна павінна, кроў. Бо за ўсіх паміраў Ён, наш Айцец і наш брат. Калі Езус стаяў на крыжы ўжо, кроў злівала і страх, за ўсіх паміраў Ён, наш Збавіцель і Пан. О, кроў Хрыстоса, цякла, што сплывала, бо за ўсіх наш Езусе сваё сэрца аддаў. О, кроў Хрыстоса, цякла.